Інтэрнэт-сайты ў апошнія дні стракацяць інфармацыя аб успышках адзёру ў краінах Заходняй Еўропы. Павышаны ўзровень захворвання рэгіструецца ў Італіі, Францыі, Румыніі. Асабліва жыхароў Брэшчыны хвалюе эпідсітуацыя ў суседняй Украіне. Тут у мінулым годзе было зарэгістравана каля 5000 выпадкаў адзёру, а ўжо за 1,5 месяцы гэтага амаль 3500. На жаль, ёсць і лятальныя зыходы, у тым ліку і сярод дзяцей. У Брэскай вобласці, як запэўніваюць медыкі, выпадкаў адзёру няма, дзякуючы ў першую чаргу высокай іммунізацыі насельніцтва. У нас уже на протяжении почти 10 лет сохраняется стойкое эпидемиологическое благополучие по кори. У нас благодаря эффективным программам иммунизации достигнуто именно благополучие. Заболеваемость снижена до спорадических уровней, регистрируется не каждый год. У нас периодически бывают завозные случаи кори на территорию нашей области, и они не имеют широкого распространения среди населения. Это все благодаря вакцинации, благодаря высокой иммунной прослойке среди наших граждан. Згодна з нацыянальным календаром імунізацыі, прышчэпкі ад адзёру робяцца дзецям у 1 год і ў 6 гадоў. Калі ж па нейкіх прычынах прышчэпка прапушчана, яе можна зрабіць у любым узросце, што медыкі і раяць усім, хто выязджае за мяжу і не ўпэўнены ў сваім імунізацыйным статусе. Варта ведаць, адзёр востра заразны. Пры кантакце з інфекцыяй больш за 90% кантактных захворваюць. Коварство этой инфекции в том, что заболевание начинается не сразу с ярких клинических проявлений, именно особенных каких-то, а начинается по типу острой респираторной инфекции. Поэтому сразу не всегда получается диагностировать это заболевание. Затем появляется сыпь поэтапно, начиная в течение 3 дней с головы, туловища, затем конечности, кашель, светобоязнь, то есть протекает тяжело, возможно развитие опасных осложнений, энцефалиты, коревые пневмонии. Менавіта гэтыя ускладненні хваробы, дарэчы, і з'яўляліся прычынамі лятальных зыходаў у суседніх краінах. А таму медыкі заклікаюць насельніцтва вобласці не рызыкаваць здароўем і жыццём і рабіць прышчэпкі. Людмила Салдзіна, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».